Лукашенко зноў цісне індывідуальных прадпрымальнікаў. Машыннай рэпрэсіі не шкадуе нават дзяржчыноўнікаў, а Гомельскі суд вынес справядлівае рашэнне аб пажыццёвым зняволенні двойчы забойцы. І нечаканыя трэнды ў беларускай медыцыне. Рост попыту на тэсты для ўсталявання бацькоўства і новы выбліск захворванняў на адзёр і коклюш. Добрый вечар. Вы глядзіце Белньюз, мяне клічуць Васіль Калач. Аб галоўных навінах аўторка 23 красавіка ўжо праз некалькі секунд. Націсніце на званочак, калі для вас гэта бяспечна і вы хочаце заставацца ў курсе актуальных падзеяў Беларусі і не толькі. Ліквідацыя часткі ІП непазбежная. Учора 22 красавіка самаабвешчаны прэзідэнт Беларусі падпісаў закон па пытаннях прадпрымальніцкай дзейнасці. Згодна з ім, спіс відаў дзейнасці для ІП будзе вызначаны ўрадам да 1 ліпеня, а ўжо з 1 кастрычніка далёка не ўсе змогуць зарэгістраваць сваю дзейнасць. Таксама новы закон абавязвае ўсіх ІП перайсці ў статус юрыдычнай асобы да 1 студзеня 2026 года. На сённяшні дзень невядома, якія менавіта віды дзейнасці будуць дазволены для індывідуальных прадпрымальнікаў. Па непацверджанай інфармацыі у папярэдні спіс не ўвайшлі юрыдычныя паслугі, кур'ерская праца, аптовы і раздробны гандаль аўтамабілямі і матацыкламі. На думку экспертаў, новы закон значна пагоршыць умовы працы і стане чарговым крокам на шляху па скарачэнні ІП у Беларусі. Зваротныя санкцыі ад Беларусі. Афіцыйны Менск абмяжуе выплату дывідэндаў замежным інвестарам з недружалюбных краінаў. Сродкі будуць выдаваць толькі па дазволе аблвыканкамаў і з выкананнем пэўных умоваў. Адпаведная пастанова ўжо выйшла на сайце нацыянальнага прававога партала. Дзейнічаць яна будзе да 31 снежня 2025 года. Абмежаванні будуць дзейнічаць у выпадку, калі сума выплачаных на працягу года дывідэнтаў на ўсіх замежнікаў перавысіць 80 тысяч базавых велічыняў. Тады давядзецца атрымліваць дазвол на выплату ад аблвыканкама або мінгарвыканкама. Калі інвестар атрымлівае адмову, сродкі пералічваюцца на спецыяльны банкаўскі рахунак. Гэтыя дывідэнды можна расходаваць толькі на пэўныя мэты, напрыклад, на пагашэнне банкаўскіх крэдытаў, набыццё дзяржаблігацый або інвеставанне ў беларускія праекты. У пералік недружалюбных краінаў чакана трапілі дзяржавы ЭЗ, ЗША, Аўстралія, Канада, скандынаўскія краіны, Новая Зеландыя, Албанія, Ісландыя, Паўночная Македонія, Великабрытанія, Чарнагорыя і Швейцарыя. У Беларусі ўсё часцей сталі праводзіць экспертызу на бацькоўства. Аб гэтым учора заявіў начальнік дзяржкамітэта судовых экспертызаў па Менску. Андрэй Расчупкін не назваў дакладную колькасць жадаючых здаць тэсты на бацькоўства, аднак зазначыў, што апошнім часам такая тэндэнцыя толькі набірае обороты. Любая экспертиза, в том числе и генетическая, она имеет определенную роль как доказательная база в суде. Что касается экспертизы отцовства, то здесь выводы даются только категорически. То есть либо так, либо нет. Очень пользуется популярностью. В каждом областном центре нашей страны у нас располагаются генетические отделы, которые проводят в том числе и экспертизу отцовства. Адмыслоўца падкрэсліў, такая экспертыза ў судзе мае абавязковую і беспярэчную вагу. І часам пасля атрыманых вынікаў сур'ёзна мяняецца жыццё цэлай сям'і. У якасці прыкладу Андрэй Расчупкін распавёў гісторыю мужчыны, які выхоўваў 3 дзяцей, а пасля экспертызы на бацькоўства высветлілася, што ўсе яны былі народжаныя не ад яго. Захварэўшых на адзёр і коклюш у Беларусі ўсё больш. Аб праблеме расказаў Кірыл Ігнатаў, загадчык аддзялення імунапрафілактыкі аддзела эпідэміялогіі Рэспубліканскага цэнтра гігіены. Паводле яго слоў, летась у еўрапейскім рэгіёне рэзка ўзраслі захворванні на адзёр, ім заразілася больш за 58 тысяч человек у 41 краине. В Республике Беларусь, начиная с февраля прошлого года, также продолжаются регистрироваться случаи данного заболевания. При этом большинство заболевших в нашей стране – это лица старше 18 лет. И хотелось бы отметить, что более 70% от всех заболевших – это непривитые лица.
Варта адзначыць, што медык не паведаміў дакладную колькасць пацыентаў з адзёрам і коклюшам у Беларусі. Ён толькі заявіў, што ў асноўным у зону рызыкі трапляюць непрышчэпленыя дзеці школьнага ўзросту ад 7 да 14 гадоў. Аднак, нягледзячы на тое, што Міністэрства аховы здароўя лічыць сітуацыю кантралюемай, захворванні пачалі рэгістраваць яшчэ летась у 3 абласцях Беларусі – Віцебскай, Гомельскай і Магілёўскай. Цяпер большая частка пацыентаў з адзёрам знаходзіцца ў Берасцейскай вобласці. Там фіксуюць 62% выпадкаў ад усёй колькасці па краіне. У мінулым годзе мы расказвалі, што не ўсе бацькі маглі вакцынаваць сваіх дзяцей. З-за недахопу планавых вакцын ім даводзілася месяцамі чакаць сваёй чаргі. Якая зараз сітуацыя з доступам да вакцынацыі, бацькі не паведамляюць. Рэжым не спыняе рэпрэсіўную машыну і працягвае чысткі ў дзяржарганізацыях. Учора стала вядома, што 17 красавіка судзілі па экстрэмісцкім артыкуле чыноўніцу з Рагачова. Аб гэтым паведамілі гомельскія праваабаронцы. Ірына Зыкава ў райвыканкаме займала пасаду галоўнага спецыяліста аддзела ЖКГ, архітэктуры і будаўніцтва. Чыноўніцу абвінавацілі ў нібыта распаўсюджванні экстрэмізму і за гэта прыцягнулі да адміністрацыйнага артыкула. Як рэжым яе пакараў, невядома. Аднак не дзіўна, што Ірыну ўжо звольнілі з райвыканкаму, а яе месца займае іншы чыноўнік. У Гомельскай вобласці вынеслі вердыкт у выглядзе выключнай меры пакарання. Мужчыне са Жлобінскага раёна прызначылі пажыццёвае турэмнае зняволенне. Аказалася, ён з асаблівай жорсткасцю забіў аднавяскоўца. Аб гэтым паведаміла прэс-служба Генпракуратуры. 54-гадовы мужчына некалі ўжо сядзеў у турме. Ён адбыў 20-гадовае пакаранне за забойства пажылой жанчыны ў 2000 годзе. Пасля выхаду на волю злачынец пераехаў да сваёй сужыцелькі ў вёску Кіцін Жлобінскага раёна. У жніўні мінулага года мужчына п'яны прыраўнаваў сваю выбранніцу да аднавяскоўца. У лютасці раўнівец моцна збіў мужчыну, затым вывез яго на садовай тачцы да смеццевых кантэйнераў і кінуў там. Раніцай збіты мужчына сканаў. Судовая экспертыза налічыла не менш за 31 удар па целе загінулага рукамі, нагамі, нажом і драўляным калом. Суд прызнаў двойчы забойцу вінаватым. Ён будзе адбываць пакаранне ў калоніі асобага рэжыму, а таксама пройдзе прымусовае лячэнне ад хранічнага алкагалізму. Прыгавор пакуль яшчэ не ўступіў у сілу, абвінавачаны яшчэ можа абскардзіць рашэнне суда. Больш за 3000 сілавікоў будуць ахоўваць удзельнікаў усебеларускага народнага сходу. З сённяшняга дня асабовы склад МУС пераведзены на ўзмоцнены рэжым працы. Сілавікі будуць кругласутачна ахоўваць месцы пражывання дэлегатаў і месцы правядзення сходу. Таксама будуць задзейнічаны нарады АМАП, сапёрна-піратэхнічныя групы, атрады супрацьдзеяння БПЛА і інтэрнэт-маніторынг. Нагадаем, УНС пройдзе ў Менску 24 і 25 красавіка. Чакаецца ўдзел 1200 дэлегатаў з усёй краіны. Першае паседжанне пройдзе ў Палацы Рэспублікі. Яно збярэ прадстаўнікоў усіх галін улады, супрацоўнікаў і кіраўнікоў прадпрыемстваў, а таксама грамадскіх актывістаў з усёй Беларусі. Удзел у мерапрыемстве бярэ і самаабвешчаны прэзідэнт Лукашенка. У рэспубліканскі аздараўленчы лагер Зубраня прыедуць больш за 400 дзяцей, але не з Беларусі. Лукашенко падпісаў указ аб выдзяленні сродкаў для аздараўлення 413 дзяцей з Сірыі, Лаоса, Егіпта, Узбекістана, Кыргызстана і Кітая. На праграму выдаткавана амаль 3 мільёны рублёў. Згодна з апублікаваным указам, замежным гасцям Зубраня і суправаджаючым асобам аплоцяць авіяпералёт і знаходжанне ў лагеры. Акрамя таго, дзеці пройдуць медыцынскае абследаванне і наведаюць экскурсіямі знакавыя месцы Менска і рэгіёнаў. Дзіцячая замежная дэлегацыя прыбудзе ў Зубраня ўжо ў траўні. Аказваецца, дзяцей з дружалюбных краін штогод запрашаюць на адпачынак у Беларусь з 2017 года, у той час як беларускія бацькі адпраўляюць дзяцей на аздараўленчы адпачынак за свой кошт. А ў Мінску адкрылася бясплатная крама. Сацыяльная установа расчыніла свае дзверы дзякуючы ініцыятыве «Калі ласка».
Вонкава крама нічым не адрозніваецца ад звычайнай. Тыя ж вешакі з адзеннем, паліцы з абуткам і прымяральні. Але патрапіць туды можна толькі па заяўцы. Іх адміністратар прымае ў месенджерах. Прыйсці ў бясплатную краму могуць маламаёмасныя, шматдзетныя сем'і, бяздомныя, людзі з інваліднасцю першай і другой групы, адзінокія пенсіянеры, выпускнікі дзіцячых дамоў узростам да 23 гадоў. Раней ініцыятыва працавала, але толькі з арганізацыямі. З-за такога абмежавання крама магла абслугоўваць да 3 чалавек у дзень, а гэта ўсяго толькі 12 тых, хто мае патрэбу ў дапамозе на тыдзень. Цяпер праект выйшаў на новы ўзровень і можа прымаць да 48 чалавек на дзень. Беларуска расказала, як здзейсніла мару і пераўтварыла свой лясны домік у сапраўдны сабачы пансіянат. Крысціна Яроменка некалькі гадоў таму атрымала другую адукацыю і стала ветэрынарам-рэабілітолагам. Адразу пасля гэтага яна кінула ўсе сілы на дасягненне сваёй галоўнай мэты – пакупкі дома для сябе і жывёлаў у пасёлку Маладзечынскага раёна. Праз некалькі гадоў Крысціна змагла пераехаць за гарад у свой дом. Там жа ветэрынар-рэабілітолаг пачала выходжваць у сваім зоагатэлі пацярпелых жывёлаў і сачыць за імі, пакуль гаспадары з'язджалі на пэўны час па сваіх справах. Па словах дзяўчыны, на рэабілітацыю ёй прывозяць жывёлаў з розных гарадоў і працаваць яна гатова з усімі. А для тых, хто прыязджае менавіта ў гатэль на пару дзён, ёсць некаторыя крытэрыі адбору. Сабака абавязкова павінен быць прышчэплены, не павінен быць занадта вялікага памеру і агрэсіўным. Дзяўчына прызнаецца, што гэты бізнес перыядычна становіцца для яе стратным. Даход за месяц часам не дазваляе нават аплаціць усе рахункі. І нягледзячы на гэта, кошт утрымання для жывёлаў ад валанцёраў значна ніжэйшы, чым для тых, у каго ёсць гаспадар. Кошт залежыць ад пароды, памеру сабакі, яе прыхільнасцяў у ежы і складанасцяў у даглядзе. Па словах Крысціны, зараз мінімальная плата ў суткі прыкладна 40 рублёў. Гэта ўсе навіны на сёння, а ўжо ў 21:00 не прапусціце прамы эфір праграмы «Палітбамонт». Вы глядзелі Белньюз. Не забывайце падтрымліваць нашыя выпускі лайкамі і каментарамі. Да сустрэчы!